Не губляйце надзею і памятайце, што многія народы ўжо прайшлі гэты шлях. І ў беларусаў ён яшчэ далёка не самы цяжкі ў параўнанні з тымі ж лацінаамерыканскімі дыктатурамі, якія былі ў сярэдзіне напрыканцы мінулага стагоддзя, з дыктатурай, не ведаю, Франка, з дыктатурай партугальскай. Усе яны прайшлі гэта раней, і мы праходзім гэта зараз. І таксама пройдзем, Беларусь далучыцца да сям'і еўрапейскіх народаў. Галоўнае, не губляйце надзеі і старайцеся, калі ўжо мы не можам выкарыстоўваць гэты час для зменаў грамадскіх інстытутаў, бо забароненая свабода слова. Выкарыстоўвайце гэты час для зменаў у саміх сябе. Гэта вам ніхто не забароніць. Вам ніхто не забароніць рабіцца лепей штодзень, нагадваць сабе элементарныя запаветы, дабрыні, любові да бліжняга, прабачэння, ну альбо хаця б перайсці на беларускую мову. Гэта вам ніякі рэжым не забароніць рабіць. Гэта не менш важная рэвалюцыйная праца, чым выходзіць на мітынгі.